Добрый день, уважаемое господарство. С вами канал «Свобода Премиум». Я, Юрий Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі, іх сёння даволі шмат. Гэта палітолагі Андрей Казакевич. Андрей, прывітанне. Вітаю. Арсений Сивицкий. Арсений, добрый день. Добрый. Артем Шрайбман. Прывітанне, Артем. Добрый день. И журналист, выдавец выдания «Сильные новости» Петр Кузнецов. Петр, добрый день. Добрый день. Тема нашей сегодняшней гутарки – год революции. Ну, безумовно, революция, протесты, президентские выборы были самой головной подеей гэтага году, а может и не только гэтага году у Беларуси. Вот эта годовая, как бы, ретроспектива календарнага году, яна дае магчымасць паглядзець на гэтыя падзеі, ну, как-то больш широка, можа, больш маштабна. Я думаю, что все пытания, якія мы сегодня будем абмяркоўваць, мы так ці інакш на працягу году это абмяркоўвалі, что называется, прямым, так сказать, в реальном режиме, але зараз вот как бы в нереальном, может быть, в каком-то сенсе режиме, так бы мовить, вот я кажу, более, может быть, широко. Вот первое питание у меня такое, вот, что это было? Я хочу пригадать, что напрыканцы минулого года, ну, мало кто, а хутчэй за ўсё ўвогуле ніхто не прадказваў, что будет такое. В адрозненне, дарэчы, ад 2006-2010 году, калі тады пра плошчу гаварылі многія і загадзя. А вот сёлета, напрыканцы минулого года, да и сёлета, так, ну, проехали. Вот повторится 15-й год. Да и кто, что, так сказать, вот тут праймерис почали, но все это как-то несерьезно. Вот праймерис показали, что ничего не будет. А вот на ваш погляд, как бы, в якой ступени вот сполучения, что называется, необходимости и выпадковости? Ну, а вот не вылучился бы Тихановский, не вылучился бы Бабарыка, не зарегистрировала бы улада з дуру Тихановскую. Может, и сапраўды, ну, ничего б не было, ну, бурчали б люди, а вот такого выбуху не было. Андрей. Ну, вот уже подсумовуючи вынік года, я сказал бы, что был бы выбух у той ці іншай ступені, магчыма, не такі арганізаваны. І я бы просто, акрамя вот таких падзеяў, кшталту рэгістрацыі, не рэгістрацыі Тихановскага, там вылучэнне Бабарыкі, все-таки узгадаў тое, што паводзіны ўлады былі вельмі дзіўныя. Ну, в принципе, напэўна, апошнія 2 гады непрыкладна, да, но але асабліва у гэтым годзе можна згадаць і сітуацыю з пандэміяй, то есть, что в принципе, ну, весь гэты год Александр Лукашенко фактично, ну, я маю на увазі палітычную кампанію, да, калі браць вот весну, лета практычна не вёў палітычнай кампаніі. Таму тут шэраг фактараў, якія, конечно, паўплывалі на такую масавую палітычную мабілізацыю Беларусі, і то, что вот вы перелічылі, гэта толькі невялікі момант. Потому я думаю, что все-таки, ну, некі выбух быў. Ці быў бы ён настолькі палітычны, ці настолькі арганізаваны, ну, пытанне вялікае, но без наступстваў, пэўна, гэтай кампаніі ўсё адно не засталася. Заўсёды в рэвалюцыйныя часы, відаць, все задаюць пытанне, а што б калі б? І вот зараз многія кажуць пра тое, што калі б не Расія, калі б Путін не заняў такую пазіцыю, як ён заняў, калі не пагражаў сваім рэзервам, то вот по той дынаміцы, якая была дзесьці з 9 по, ну, напэўна, 20 жніўня, ну, было адчуванне, што вот яно ідзе, як я не ведаю, як в Егіпце, як в Кіргізстане гэтым жа годам, крыху пазней, як много-много дзе, то есть, что все, як ён готов, Лукашэнкі конец. Я хочу нагадать, что в 2010 годзе оно ж нечым подобно было. Таксама, дарэчы, вся кампанія прайшла под ну, як бы лозунгом супрацьстаяння з Расіяй, але напрыканцы Лукашенко поехал в Москву, подписал там все эти интеграцыйныя паперы, ну и вот
скончылася, чым скончылася. А вот сёлета ці можна сказаць, што Москва оказалась ключевым момантам, вот тое, што Путін падтрымаў, тое, што Путін нават прыгразіў гэтым рэзервам, і пасля этого, бо да таго як бы вот ішло на повышение, на повышение, а пасля вот Артём. Важным это было моментом, но не ключевым. Все-таки Путин заявил о своей позиции плюс-минус четко уже после того, как стало понятно, что блицкриг, выражение белорусских пропагандистов, не удался, что Лукашенко не собирается сдаваться, что его элиты по большому счету не раскололись. И лишь тогда Россия перешла от молчания и заявлений в духе «да-да-да, мы союзники, и мы против разрушения Союза» к заявлениям про «да, Лукашенко легитимен, да, оппозиция должна меньше там выдвигать ультиматумов, да, мы выдвигаем свой резерв, и Западу не надо вмешиваться в дела союзного государства». Все-таки Россия ждала того, кто победит в каком-то смысле, кто возьмет инициативу в свои руки, и поэтому, по-моему, определяющим был фактор не внешний, а внутренний. А внутренний фактор состоял в том, что власть готова была использовать силу, а протестующие нет. И мне кажется, в режимах такого типа, как белорусский, это принципиально, потому что без насилия, к сожалению, подобные режимы, как белорусский, не начинают раскалываться вот по этой модели раскола элит, по которой прошли абсолютно все так называемые цветные революции. То есть чем жестче режим, тем, к сожалению, больше он требует градуса насилия в обществе, чтобы начать колоться. Белорусские протестующие другие, по разным причинам абсолютно. Можно сказать, что это какой-то менталитет, можно что-то, не знаю, отсутствие привычки, может быть, страх, может быть, такое принципиальное нежелание становиться на уровень со своими врагами на один и тот же. Но так или иначе это имело значение. И Россия тут, она, наверное, кого-то в номенклатуре убедила в том, что стоит остаться или подождать, но если бы Лукашенко проигрывал, то это было бы видно, то Россия бы не стала за него вписываться. Петр, вот Артём уже закрануў эту спрэчку, якая пачалася ледзь не з самага пачатку, она зараз працягваецца. Ну, што як бы Беларусі гандызм не прайшоў. Мы ведаем, вот зараз многія спасылаюцца на працу даследчыцы Чэрнавет, якая там подлічыла на велізарным масіве па свеце, што ў 4 разы часцей перамагаюць мірныя пратэсты, чым не мірныя. Вот. І вот весь час гучалі, дарэчы, галасы, што ну так вот давайте, дзе же ваша рашучасць, што вы там, так сказать, кветкамі размахиваеце, а трэба вот глядзіце, як Майдан, там, як плошча Тахрыру, рэшце-рэшт. Ну, вот. А вот на ваш погляд, як бы, ці была рацыя ў гэтых людзей, якія вот так казалі, і ввогуле, ці можна, ну, как бы, ці рэальным быў вот этот шлях іншы? Бо справа ў тым, што насамрэч в розных тэлеграм-каналах заклікі да рашучых дзеянняў гучалі, і я думаю, што і людзі, якія да іх былі гатовыя, былі. Але, ну, вот, як бы, это не стало мейнстримом. Так вот, на ваш погляд, в этом была, як бы, нечия помылка? Ці ввогуле тут, ну, нельга, як бы, весці размову про помылку? Калі, умоўно кажучы, адбываецца горны абвал, то он адбываецца не по тых траекториях, як хтосьці можа придумать. Петр? Я думаю, что... Па-першае, я думаю, што зарана казаць, што ў Беларусі гандызм не прайшоў, бо гэта ўсё ж такі мірныя пратэсты, гэта рэч нашмат больш такая расцягнутая і больш доўгатэрміновая, і вымяраецца таксама магчымы эфект, ён у тым ліку і моцаю, і вось гэтай маналітнасцю існуючай сістэмы, якая ў Беларусі ўсё ж такі вельмі моцная. Па-другое, што я скажу, што я шчыра перакананы, што ў Беларусі ніякі іншы сцэнар не быў магчымы і не ёсць магчымым увогуле. Калі мы там параўноўваем з Майданам ці з нейкімі іншымі падобнымі выпадкамі, мы мусім добра разумець, што
А гвалт ці там нейкія сілавыя дзеянні гэта не толькі абарона пратэстуючых ад там сілавікоў, да, не даць арыштаваць сваіх, неяк адбіцца і гэтак далей. Гэта ўсё ж такі дзеянні, якія маюць на мэце нейкую стратэгічную кропку, нейкую стратэгічную мэту, што трэба нешта зрабіць, там прынамсі заняць той ці іншы там будынак. Гэта дзеянні, якія патрабуюць арганізацыі, гэта дзеянні, якія патрабуюць пэўнай дысцыпліны, і ў той жа Украіне былі сілы, якія маглі браць на сябе такую адказнасць, якія рыхтаваліся да гэтага вельмі шмат год, вось, у якіх быў адпаведны, падрыхтаваны і фізічна, і тэхналагічна, і псіхалагічна актыў. Нічога падобнага ў Беларусі няма, бо ад самага пачатку свайго існавання рэжым усе магчымыя, усе рэчы, якія так ці інакш звязаны з сілавым бокам, яны максімальна замыкаюць улады гэта на сябе заўсёды. Вось пачалося ўсё з таго, што Захаранка, які ствараў саюз афіцэраў, ён знік. Сёння ў Беларусі ўсе квазімілітарысцкія арганізацыі, групоўкі пад поўным кантролем улады. Спецслужбы вельмі шчыра працуюць з усімі нефармальнымі моладзевымі субкультурамі, якія маюць у сваім падмурку нейкія агрэсіўныя моманты, так, і выпальваюць проста калёным жалезам усе прыкметы нават першапачатковай самаарганізацыі, якая мае на мэце нейкія вось такія сілавыя ці фізічныя дзеянні. Таму у Беларусі проста не было і няма каму рэалізоўваць такія рэчы, і калі людзі адклікаюцца на такія заклікі ў тэлеграме, то гэта прыводзіць толькі да таго, што гэтыя людзі праз збіццё і катаванне адпраўляюцца за краты, а прапаганда атрымлівае пэўную карцінку для сваёй працы. Ніякага іншага плёну такія спробы на сённяшні дзень не прыносяць, зноў-такі таму, што яны не могуць іх прынасіць, таму што для гэтага патрэбна зусім іншая абстаноўка сітуацыі ў грамадстве. Арсений, ну вот люди моего поколения все вучили историю КПСС и памятуюць по гэтай истории знакомитую спрэчку после революции в России 1905 года паміж Плехановым и Лениным. Плеханов тады говорил, не трэба было браться за зброю, и оно было вот как бы приречено на поразу, и мы проиграли, врэшце-рэшт сколько людей потерпело, а Ленин на это казаў, что нет, трэба было браться еще больше рашуча. И наступный раз мы возьмемся больше рашуча. Так вот, калі проецировать эту спрэчку Ленина и Плеханова больше, чем 100 годзе тому на беларускую революцию, не трэба было браться за зброю, трэба было браться больше рашуча, ці як? Ну, мне падаецца, што сапраўды, не гледзячы на гэтую партызанскую культуру і партызанскія традыцыі, усё роўна беларускі пратэст, ён прынцыпова з'яўляецца мірным. І гэта звязана з тым, што ён аб'ядноўвае вельмі розныя колы беларускага грамадства. Гэта і інтэлігенцыя, гэта і малы і сярэдні бізнес, гэта і таксама прадстаўнікі розных прафесійных груп, якія залежаць ад дзяржавы, я маю на ўвазе прадстаўнікі, у тым ліку, дзяржаўных інстытуцый, рабочыя дзяржаўных прадпрыемстваў, хоць, можа, іх і не так шмат, але ўсё роўна яны прысутнічаюць у гэтым пратэсце. І мне падаецца, што як бы пратэст з'яўляецца такой кропкай кансалідацыі ці ўзнікнення беларускай нацыі. І як ужо мои калегі казалі, гэты пратэст, ён абумоўлены не толькі вось тым беспрынцыпным брутальным гвалтам, які мы
назіралі з боку улады пасля прэзідэнцкіх выбараў, а даволі сур'ёзнымі структурнымі зменамі у беларускам грамадстве. Гэта і змена генерацый палітычных, гэта безумоўная перабудоўка структур каштоўнасцяў, і сапраўды трыгерам вось гэтых пратэсных настрояў таксама сталі шэраг стратэгічных памылак з боку беларускай улады. Перш за ўсё, гэта неадпаведная рэакцыя на так званы каранакрызіс, а з іншага боку, гэта немагчымасць беларускіх уладаў выконваць базавыя умовы так званай сацыяльнай дамовы, у тым ліку, якія датычацца аховы жыцця і здароўя грамадства, што было вельмі яскрава прадэманстравана падчас пандэміі і пасля прэзідэнцкіх выбараў, калі дзяржава паказала, што жыццё сваіх грамадзін нічога не каштуе для дзейнічай улады. Таму я бы хутчэй перафармуляваў гэтае пытанне, і мне падаецца, што якраз вось Александр Лукашенко і хтосьці з ягонага блізкага кола маглі разважаць наконт таго, ці трэба было падавіць пратэсты адразу жорстка з дапамогай зброі, ці шукаць нейкія іншыя шляхі вырашэння гэтага крызісу у той час, калі для пратэста гэта не было пытаннем. Пратэст, асабліва вось той масавы, які ўзнік непасрэдна пасля прэзідэнцкіх выбараў, з'яўляўся адказам на тую брутальную жорсткасць і гвалт з боку беларускіх уладаў, ту несправядлівасць. І таму, звычайна, вось такі пратэст, ён з'яўляецца мірным по свайму характару. І мне падаецца, што на сённяшні дзень пакуль не існуе падстаў для таго, каб ён трансфармаваўся у гвалтоўны. Артём, у меня до вас пытанне про вяртанне сцягу. Это сапраўды даволі дзіўная сітуацыя. Яшчэ нават на пачатку саміх пратэстаў, нельга было сказаць, што яны пад чырвона-белым сцягам. Нават ужо калі вот гэтыя вялікія мітынгі Ціхановскай, когда она стала кандыдатам, як мы памятаем, ці ввогуле без сцягоў, ці і чырвона-зялёны, і чырвона-белы, так. І то не шмат. І потым як бы менялся сімбаль, то есть на пачатку это быў тапак, потым сэрцайка, кулак В, Вікторія. І вот як бы на рынку сімбаляў адбывалася канкурэнцыя, і потым чырвона-белы сцяг пасля 9 жніўня як выбух. Это таксама можна, калі казаць по дадзеных соцапытаннях, это не значит, што вся краіна пад чырвона-белым сцягам, але яўная як бы рост яго папулярнасці, рост яго уплыву, причым до вёсак, причым людзі, которым паўгады таму яшчэ для іх этот сцяг просто нічога не значыў, ці это быў сімбаль там нейкай кубкі нацыяналістаў. Вот что это такое было? Он, безусловно, стал символом такого общего гражданского противостояния власти. В этом смысле бело-красно-белый флаг, его ценность, он наполнился абсолютно другими смыслами. И это позволило ему выйти на широкие пласты общества. Если раньше за бело-красно-белым флагом было больше культурного, национального, исторического, то сейчас за ним больше демократического. Теперь это антиавторитарный символ. И теперь были абсолютно какие-то фантастические картины, когда в начале протестов, 16 августа, на больших маршах
стояли западно-русисты известные с бело-красно-белыми флагами рядом, и их это не тревожило, потому что они тоже там не любили Лукашенко по своим причинам, они вышли на протест, и их гораздо меньше стало тревожить якобы нацистский флаг, да, якобы там польский западный флаг, чем Лукашенко. То есть флаг на какое-то время, я думаю, и так будет продолжаться очень долго, может быть, навсегда теперь, он вышел за рамки такого идеологического гетто в каком-то смысле, без обид сейчас тем, кто как бы носил этот флаг на щите раньше. С другой стороны, в каком-то смысле это могло сузить протестную базу. То есть нельзя говорить, что у этого были только... Ну, для флага это, конечно, здорово, да, флаг стал более общим символом, но все ли пенсионеры готовы были выражать свой протест против Лукашенко под этим флагом? Все ли советские люди по убеждениям готовы были? Я не знаю, потому что у нас нет таких данных и опросов. Мы знаем, что бело-красно-белый флаг все еще не пользуется поддержкой большинства страны. Мы знаем это по опросам Chatham House, которые к тому же немножко искажаются в сторону более протестной аудитории. Это интернет-опрос. И даже там... И это опытание города. Да, городом. И даже там красно-зеленый флаг впереди. Немного, но впереди. Значит, в общем населении он еще больше впереди. И, соответственно, сузило ли это протест? Я не знаю. Люди продолжают выходить на акции. Сейчас, если вы посмотрите на акции, вот у меня под домом проходит моя районная грушевская акция, там мало флагов. Там 90% людей идут вообще без символики, если не 95%. Поэтому, когда у вас есть толпа 200 тысяч человек, и в ней каждый 10-й или каждый 20-й взял флаг, то это 10 тысяч флагов, это очень много, и кажется, что они у всех. Но на самом деле... Что яны во всех. Да, на самом деле большинство людей в первую очередь протестуют не за символы, а символы им нужны для какой-то маркировки себя и отождествления себя с другими, а они протестуют из-за ценностей против конкретного, о чем говорил Арсений, конкретной несправедливости, конкретной власти, и символика, она тут уже вторична, а сейчас она стала еще и небезопасна. Поэтому это важно, но и это, я думаю, приведет в итоге, вот этот тренд, он приведет в итоге к тому, что бело-красно-белый флаг, он приближается к тому, чтобы стать государственным когда-то в будущем. Но, мне кажется, это не главная характеристика того, что происходит сегодня в Беларуси. Андрей, наступное мое питание про уже, так сказать, пострэволюцию, ці, так сказать, форму контррэволюции, вот про конституцыйную реформу. Ну, як бы думка, як бы не позбавленная сэнсу в каком-то сэнсе, что так часто бывало у гісторыі, калі рэвалюцыю, ну, скажем так, нейтралізоўвалі нейкімі палітычнымі рэформамі. Але цікава в беларускім кантэксце, вот мне, напрыклад, не тое, што традыцыйная апазіцыя, не тое, што пратэстоўцы, там, координацыйная рада не сталі гуляць в гэтыя гульні. Не сталі гуляць «Гавары праўду», здавалася б, як бы заўсёды на все готовы. Не стала гулять Канапацкая, то есть не стали гулять колькі-небудзь істотныя, там, я не ведаю, НГО какие-то такого, так сказать, там, я не ведаю, экологичных, ці якого. Нет, вот все как бы сказали, нет, мы в этих не будем гулять. Хотя, як бы, ну, а на что они различиваются? Вот чему так атрымалася? Я адразу можу дазволіць себе коментар сутычна гандзізму. І то, што ён у нас праваліўся, да, я б нагадаў, што Гандзі, здаецца, каля 20 год гэтым сваім гандзізмам займаўся, пакуль Індыя стала незалежнай, да, тому часам, напэўна, проста часу больш патрабуе. Што тычыцца канстытуцыйнай рэформы, я думаю, тут два фактара, чаму яна цалкам правальваецца, так? Па-першае, конечно, праводзіць яе на фоне масавых рэпрэсій у дачыненні да тых, хто пратэстуе, пры наяўнасці там больш за 100 палізняволеных, ну, конечно, практычна бессэнсоўна, да, пры гэтым імкнуцца, скажем так, думаць, што пры такіх умовах нейкія шырокія апозіцыйныя колы змогуць далучыцца да гэтага працэсу, тому што фактычна
любая падтрымка гэтага працэсу аўтаматычна там для ўсіх палітыкаў значыць падтрымку і ўсіх тых дзеянняў, якія у нас мелі месца з боку сілавых структураў апошнія 3 месяцы. Ну, на такім фоне вот такая вельмі, ну, я б скажу так, вельмі асцярожная, да, пазіцыя нават тых палітыкаў, якія маглі б разглядацца як нейкія саюзнікі Лукашенко, яна цалкам зразумелая. Ну, але гэта, конечно, толькі палова, я лічу, праблемы. Другая палова праблема ў тым, што ніякай уцямнай візіі таго, якім чынам будзе выглядаць у нас палітычная сістэма Беларусі пасля гэтай рэформы няма. То есть, каб гэта прапановвала, да, вось гэта вот рэформа, она прапановвала там, там канапацкай нейкія месцы ў парламенце, там, да, ці яшчэ нейкім чынам давала ёй вот магчымасць вот, ну, для палітычнай рэалізацыі, скажем так, ну тады можна было б казаць пра нейкі рацыянальны разлік, да, што вот палітык вырашыў все-таки устроіцца ў гэты працэс, каб нешта атрымаць. Але ну, мне складваецца ўражанне, хаця магчыма я там не ведаю усіх там кулуарных дыскусій на гэты конт ці кансультацый, што ўлада нічога не прапануе нікому. І яны самі, в прынцыпе, не разумеюць, што з выніку гэтай канстытуцыйнай рэформы атрымаецца. І вось гэтыя укіды пра тое, што будзе мяняцца статус народнага сходу, ён будзе мець канстытуцыйны статус, магчыма, нават больше, чым парламент. Да? То есть, ну, ясна, што такая вот некая вельмі эксцэнтрычная модель, да, якая абсолютно ну, не адпавядае ні патрэбам палітычным грамадства, ні запытам грамадства. І гэта яшчэ раз дэманструе тое, што ну, вот, палітычная пустата вот, за дзеючай уладай, ну, прынамсі, я кажу, вот, звонкава, да, я не ведаю, можа, там ёсць нейкі хітры план вот, за ўсім гэтым, за гэтымі шырмамі, але вот, гэтага плану не бачна, да, і не бачна, куды будзе развівацца палітычная сістэма ў выніку гэтай канстытуцыйнай рэформы. Ну і гэта таксама робіць падтрымку гэтай рэформы абсолютна нерацыянальнай для тых людзей, якія не ўключаны в вузкае кола блізка да Лукашенка, для якіх так, в прынцыпе, зразумела, да, захаванне ўлады вот, там Лукашенка, для іх захавання высокіх пазіцый, нейкіх там фінансавых бізнес-прэферэнцый і гэтак далей. Ну вот так, таму тут, мне падаецца, в прынцыпе, з варыянтаў. Некай палітычнай гульні на самой этой справе беларускія ўлады не вядуць. У гэтым, конечно, вялікая таямніца таго, што адбывалася у нас увесь год. Пётр, вот Артём, ну і іншыя калегі ўжо сказалі пра тое, што як бы не адбыўся раскол элітаў, але частка эліты, ну, сапраўды ўсё ж такі як бы раскалолася, пачынаючы з Бабарыкі і Цыпкалы, которые пайшлі в выбарчую кампанію. Ну, в прынцыпе, яны маглі здагадвацца, чым это скончыцца, а потым ужо пасля 9 жніўня мы ўбачылі дзесяткі, скажем, спартоўцаў, дыпламатаў, каких-то чыноўнікаў сілавых структур. Вот чаму они на это пайшлі? Як бы, ну, служылі шмат гадоў, все як бы, ну, можа быць, они не так захапляліся там Александром Григоровичем, але, ну, служба есть служба, праца есть праца, ну, сфальсификовали выборы, что первый раз фальсификовали выборы, вот, и самое главное, як бы, а на что они различивали, на перамогу, вот, патлумачыць. Ну, это такое пытанне, немагчыма ж патлумачыць матывы іншага чалавека, якія ты, хутчэй за ўсё, дакладна як бы не ведаеш, можаш толькі ўяўляць. Але я думаю, што ну, агульнае для большасці з тых, хто пакінуў сістэму ў гэтай сітуацыі, агульнае, хутчэй за ўсё было ну, вось у гэтым моманце, як вы сказалі, што ну, праца ёсць праца, там служба ёсць служба, але ў пэўны момант вельмі шмат людзей адчулі проста для сябе, што тое, што адбываецца, гэта ўжо па-за межамі, у тым ліку і працы, і усялякага нармальнага, так бы мовіць, жыцця і нават светапогляду ці маралі. То бок, ну, як ёсць такая фраза, што я на такое не падпісываўся. І, канешне, як бы для шмат каго у той крытычны момант
тых 2 тыдняў жніўня, калі вельмі шмат было эмоцыяў, калі вельмі шмат каму і падавалася, што вось перамога яна зараз блізкая. Шмат хто, хутчэй за ўсё, просто хацеў у тым ліку і сваімі дзеяннямі і сваімі крокамі гэтую перамогу прыблізіць. І мы бачым, што гэтыя працэсы не спыняюцца, вельмі шмат хто з людзей, вось тыя ж самыя спартоўцы, яны працягваюць сваю такую лінію. Гэта вельмі добра, гэта вельмі натхняе, таму што тое, што адбываецца вось ужо зараз, калі зразумела, што перамога не блізкая, гэта азначае, што пераважная большасць тых людзей, якія тады вось пачалі адмаўляцца ад сістэмы, ад свайго ўдзелу ў гэтай сістэме, яны матываваліся ў першую чаргу не кан'юнктурнымі нейкімі фактарамі, а менавіта каштоўнаснымі. І гэта таксама вельмі добра з таго пункту гледжання, што гэта паказвае, што у сістэме дастаткова людзей, якія ў прынцыпе на адной хвалі з народам. Я не тое, каб допускаю, я просто ведаю, дакладна ведаю, што вельмі шмат там людзей зараз застаюцца яшчэ, якія згодныя з тым, што гэтая сістэма яна працуе не так, як трэба, якія вельмі хацелі бы яе пакінуць, але чагосьці не хапае. Камусьці не хапае смеласці, камусьці рашучасці, а камусьці гэтага хапіла. І яны, такія людзі, вось ад гэтага адкалоліся. Канешне, у кожнага індывідуальны матыў заўсёды, але вось агульныя рысы, яны хутчэй ўсё ж такі ёсць і менавіта ў тым, што людзі разумеюць, што гэты рэжым, ён больш не ўлада, не тая ўлада, якая ад народа. Гэта нешта іншае. Арсеній, вам пытанне, гэтую тэму вы вельмі часта пра яе гаворыце, пра тое, што ці не атрымаецца так, ці можа уже атрымалася, што бенефіцыарам беларускай рэвалюцыі, вот это народнай жарсці, народнага парыву, акажецца Расія. Як яно ў 10-м годзе было? На думку шмат каго? Так, сапраўды, галоўным бенефіцыарам рэвалюцыйных падзей у Беларусі будзе Расія. І звязана гэта з тым, што Расія шмат у чым уклалася ў стварэнне умоў, у якіх гэтая рэвалюцыя працякае. І звязаны гэты ўклад не толькі з падтрымкай ці прамой, ці ускоснай кандыдатаў ад так званай новай апазіцыі, але ў тым ліку і пагаршэннем умоў супрацоўніцтва з Беларусю у рамках так званай стратэгічнай дамовы. І Расія метадычна гэтыя умовы пераглядала з 2015 года, скарачаючы так званую геапалітычную ці энергетычную рэнту для беларускай улады, для Александра Лукашенка. І у выніку ўсё гэта прывяло да таго, што Александр Лукашенка і беларускія ўлады проста больш не могуць выконваць умовы так званай сацыяльнай дамовы з грамадствам. Як гэта было раней, калі Александр Лукашенка набываў палітычную лаяльнасць большай часткі беларускага грамадства за захаванне даволі высокага ўзроўня жыцця. Мы бачым, што сацыяльна-эканамічная мадэль, якую выбудоўваў Александр Лукашенко ў крызісе, і галоўная прычына гэтага крызісу палягае ў тым, што Расія адмовілася ад фінансавання Александра Лукашенка і яго мадэлі як праекту.
І таму мне падаецца, гэта цалкам натуральна, што Расія паспрабуе выкарыстаць сённяшні палітычны крызіс у Беларусі дзеля таго, каб вырашыць праблему Лукашенка. Калі з аднаго боку Расія хацела б захоўваць свой уплыў у Беларусі, а з іншага боку яна больш не можа выдаткоўваць ад 10 до 5 мільярдаў даляраў штогод на падтрыманне вось гэтай зусім неэфектыўнай мадэлі гаспадарання, якую стварыў Лукашенко. Таму мне падаецца, што Расія хутчэй за ўсё давядзе гэтую гульню да канца, і па сутнасці галоўным ініцыятарам змены рэжымаў у Беларусі будзе Масква. І сітуацыя адрозніваецца вельмі істотна ад 2010 года, калі таксама існавалі рызыкі таго, што Крэмль паспрабуе змяніць уладу у Беларусі, калі Лукашенко не прыме так званы ультыматум Медведева і не падпіша дамовы аб стварэнні мытнага саюзу. Сёння у Лукашенка больш няма карт на руках, каб гуляць у нейкую шматвектарнасць. І самае галоўнае, што ён страціў унутрапалітычную легітымнасць. І ў Маскве гэта цалкам разумеюць. Крэмль доўгі час падтрымліваў Лукашенка толькі за тое, што ён адчуваў нейкую большасць за ім з боку беларускага народа. Сёння гэтая сітуацыя цалкам змянілася, і для Крамля самы рацыянальны спосаб вырашэння гэтай праблемы паспрыяць змене рэжыму і такім чынам не толькі захаваць свой уплыў у Беларусі, але і ўзмацніць яго у пост-лукашэнкаўскіх рэаліях. І ўжо вельмі хутка... Моя апошняя тэза. Ужо вельмі хутка нас чакаюць новыя войны з Расіяй. Перш за ўсё, гэта будзе газавая і нафтавая вайна, транзітная вайна. І вельмі цікава, што калі Лукашенко і Путін сустракаліся ў Сочы, то Расія вырашыла выдаткаваць адразу 1,5 мільярда даляраў на 2020 і на 2021 год. То бок, гэта таксама дэманструе, што Крэмль успрымае Александра Лукашенка як таксічную фігуру, і больш грошаў Александр Лукашенко у 2021 годзе ад Расіі не атрымае, акрамя вось гэтага трэцяга траншу крэдыта. Таму мне падаецца непазбежным, што Расія будзе і далей пагаршаць сацыяльна-эканамічную сітуацыю у Беларусі з дапамогай вось гэтых гандлёвых войнаў. Гэта будзе у тым ліку падрываць гэтыя астаткі легітымнасці Александра Лукашенка у некаторых групах беларускага грамадства. Вось такое ўмяшальніцтва Крамля ва ўнутрапалітычныя справы Беларусі з мэтай змяшчэння Александра Лукашенка ці праз кантраляваны транзіт улады, ці праз канстытуцыйную рэформу,
Ну, нават можа і вітацца не толькі беларускім грамадствам, але і міжнародным асяроддзям. Ясно, добра. Дзякуй вялікі Арсеній, дзякуй вялікі Андрей, дзякуй Пётр. Ну, мы з Артёмом мы уже развіталіся. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.